Добрый вечер. Дякую за запрошение. И дякую, что вы пришли и онлайн, и офлайн. Меня зовут Алина Зеровянко. В обвестке уже было сказано, там мой опыт некаторы. Я менеджерка культурных проектов. Працавала каля 8 гадоў у фонде развіцця Брэсцкай крэпасці. Гэта арганізацыя, якую мы стварылі разам з калегамі. І, на жаль, яна была закрыта ў 2022 годзе. Але некаторы вопыт, які мы атрымалі, таксама працуючы са спадчынай Берасця, я сёння ўзгадаю. Ну і збольшага моя тэма гучыць як сучаснае мастацтва актуалізуе спадчыну, кейсы ў свеце і Беларусі. Збольшага будзе такі трошкі перакос у беларускі бок, бо гэта бліжэй, гэта тое, чым я займалася і чым непасрэдна ўдзельнічала. Але таксама некалькі прыкладаў з іншых краін пастараюся выказаць. Там давалі спасылку на артыкул. Гэты даклад паўстаў насамрэч з такого даследавання, якое я з калегамі з Швецыі рабіла цягам 2019 года. Мы даследавалі, як мы тады назвалі, кейсы з Беларусі і Швецыі, якія датычыліся непасрэдна таго, як мастакі працуюць з тэмай спадчыны. І галоўнае пытанне, якое мы ставілі, калі пачыналі гэта даследаванне, увогуле праект, у рамках якога гэта адбывалася, гэта быў таксама шведска-беларускі праект, якая роля мастацтва ў зменлівым грамадстве. І розныя удзельнікі гэтага праекта па-рознаму падыходзілі да пытання. У нас была такая змешаная каманда з культурных супрацоўнікаў, менеджераў, з даследчыкаў і таксама з мастакоў. І вось мы вырашылі паглядзець на спадчыну з гэтага боку таго, як у ёй удзельнічаюць мастакі. І для гэтага мы звярнуліся да крытычных даследаванняў спадчыны. І дзякуючы нашай калегі са Швецыі узялі для такой навуковай рамцы паняцце heritization, якое паходзіла з таго, што з аднаго боку разуменне спадчыны збольшага для большасці людзей гэта нешта такое звыклае, нейкія камяні, помнікі, музеі. Гэта нешта такое ўжо сфармаванае, магчыма, улады, магчыма, нейкімі арганізацыямі, магчыма, сусветнымі арганізацыямі, там ЮНЕСКО, розныя арганізацыі, якія надаюць гэты статус. Мы ўсё ж такі падыходзілі да гэтага паняцця з пункту гледжання таго, што спадчына гэта ўсе тыя актывы, якія людзі ідэнтыфікуюць і цэняць як адлюстраванне і выражэнне іх новых ведаў, верванняў і традыцый, а таксама іх разуменне верванняў і традыцый іншых. То есть мы бралі вельмі шырокую рамку разумення спадчыны і падыходзілі да яе такім чынам, што ў прынцыпе у фармаванні спадчыны могуць удзельнічаць кожны з нас, прадстаўнікі розных супольнасцяў, то бок спадчына для нас была нечым не закасцянелым, а нечым, што мы можам фармаваць, на што мы можам уплываць, з чым мы можам працаваць, як супольнасць, як прадстаўнікі нейкай актыўнай часткі грамадства ці ўвогуле мастакі. З гэтага пункту гледжання мы таксама задавалі наступныя пытанні. І для нас было важна зразумець, як мастацтва можа змяняць наша грамадства, працуючы са спадчынай ці змяняючы нашу спадчыну. І з другога боку, як мастацтва можа змяніць наша бачанне будучыні і таксама наша ўяўленне аб прошлым. Вось я ўжо закранала, што мы скарысталіся гэтым паняццем
ну, вось найбольш, можа быць, падыходзячы пераклад наследавання, heritagization, для таго, каб паказаць, што каштоўнасць і сэнс нейкім матэрыяльным ці нематэрыяльным аб'ектам могуць надавацца праз нейкі працэс, праз практыкі, праз артыкуляцыю, праз узаемадзеянне з гэтымі аб'ектамі ці нематэрыяльнай спадчынай. Кіруючыся гэтай рамкай, мы, ну так, насамрэч умоўна вызначылі тры накірунка, можна сказаць, тры плыні, але кожная з іх насамрэч не з'яўляецца такой вельмі стабільнай. То бок некаторыя праекты, яны не вузка адносяцца да нейкай з гэтых плыняў. Гэта насамрэч схематычна дастаткова вызначана. І, магчыма, нават калі я сёння буду пра гэтыя праекты расказваць, вы заўважыце, што можна было іх аднесці, напрыклад, не да той групіроўкі, у рамках якой я буду пра іх расказваць. Але, тым не менш, мы гэта вызначылі для таго, каб неяк падкрэсліць той уклад і той уплыў, які мастакі і праекты мастацтва робяць для нашага грамадства. І такім чынам вы бачыце вось гэтыя тры напрамкі: мастацтва, якое робіць бачнай схаваную спадчыну, мастацтва, якое аспрачае ці аспрэчвае ці кантэкстылізуе афіцыйна прызнаную спадчыну, і мастацтва, якое стварае спадчыну. Ну, вось як я ўжо казала, гэта дастаткова умоўна. І я сёння буду казаць пра некаторыя праекты. Я думаю, ну, я бачу шмат знаёмых твараў і думаю, што некаторыя з гэтых праектаў вам знаёмы, таму будзе цікава, калі вы ведаеце даныя праекты, магчыма, вы можаце выказаць нейкае ваше ўражанне ці ваш вопыт, ну, узаемадзеяння з гэтымі праектамі, і, можа быць, нейкую ацэнку з вашага погляду, ці сапраўды гэтыя праекты дазволілі ну, больш даведацца пра нейкі аспект нашага мінулага, нашай спадчыны. Можа, вы персанальна штосьці новае для сябе пазналі праз гэтыя праекты. Вось. І пачну з дастаткова вядомага праекта. Гэта аўдыёп'еса, якая была створана ўжо дастаткова даўно, ў 2016 годзе. І насамрэч за гэтым праектам ужо пастала плыня праектаў, якія як бы былі натхніліся гэтым праектам. Гэта праект Brest Stories Guide, які быў створаны тэатрам Крылы Халопа ў Берасці. І праект датычыўся габрэйскай гісторыі Берасця, а дакладна перыяду з 37 па 42 год. І гэта насамрэч адна з самых трагічных сторонак гісторыі, габрэйскай гісторыі. Яна пачынаецца з антысеміцкіх нападаў, якія адбываюцца ў Берасці, калі яно далучаецца да Польшы ў 30-е гады. І далей расказваецца гісторыя жыцця пад акупацыяй, як ствараецца гета і як насамрэч знішчаецца габрэйская абшчына Берасця. Але увесь гэты расказ дастаткова драматычны, і напрыканцы ўсё ж такі нас чакае, ну, як сказаць, трошки надзеі, таму што гісторыя заканчваецца гісторыямі выжыўшых і так званых, не ведаю, як па-беларуску будзе правільна сказаць, праведнікаў міра, людзей, якія хавалі габрэяў і якія атрымалі гэты статус за тое, што яны хваравалі сваім жыццём, хаваючы габрэяў у гэты перыяд. І вось можна сказаць, што на такой трошки пазітыўнай ноце скончваецца гэты аўдыёспектакль, але галоўная ідэя яго ў тым, што вы, гуляючы па Берасцю, знаёміце з той гісторыяй, якая амаль не бачна, таму што габрэйская супольнасць, якая налічвала каля 25 тысяч чалавек на той перыяд, была амаль уся знішчана. Здаецца, каля 9 чалавек толькі выжылі. І ў Берасці толькі 2 помніка, якія на той час нагадвалі аб тым, што гэта абшчына была. Яны не вельмі прыметныя. Адзін
датычыцца першага прэзідэнта Ізраіля, які нарадзіўся і жыў і вучыўся першапачаткова ў Берасці, і таксама другі помнік прысвечаны непасрэдна таму, што частка габрэйская супольнасць была знішчана ў 42-м годзе. І збольшага ніхто пра гэту гісторыю нічога не ведаў, і здаецца, гэтая гісторыя ўсё ж такі заварушыла берасцейскую супольнасць, і як вось часам кажуць, мастакі з'яўляюцца нейкімі штосьці ловяць у паветры, што потым выбухае, можна сказаць. І гэтая гісторыя была створана ў 2016 годзе. У 2019 годзе, калі ў цэнтры Берасця строілі новы квартал, гэта стройка закранула месца, дзе былі знойдзены рэшткі забітых габрэяў, і ў выніку грамадская супольнасць, медыа спынілі гэтую стройку, і у маі 2019 года больш 1000 людзей было паднята з зямлі і перапахавана. І пасля гэтага яшчэ нейкія змены адбыліся. Напрыклад, з'явілася мемарыяльная табліца на былой сінагогі, дзе зараз знаходзіцца кінотэатр «Беларусь». То есть можна сказаць, што гэты праект, ён все ж таки як-то з аднаго боку актуалізаваў гэтую спадчыну, з другого боку быў вось такім прадвеснікам, вось колькі 80 год ніхто не ведаў і не кранаў гэтыя рэшткі, вось яны падняліся з недраў зямлі. І гэты праект насамрэч мае працяг, і зараз тэатр працуе над новым праектам. Можна потым знайсці гэтыя спасылкі, і па назве, я думаю, бачна, што гэта і па малюнку, які базуецца на сапраўднай гістарычнай фатаграфіі, якая была зроблена ў Брэсцкай крэпасці. Гэта жанчына, якая, невядома дакладна, але верагодна з дзіцём ратуецца на тэрыторыі Брэсцкай крэпасці. І гэты гід, новы аўдыаспектакль, датычыцца жаночай гісторыі паміж 1939 і 45 годам у Берасці. І гэта гісторыя дапамагае зразумець, якія розныя ролі і якую пазіцыю займалі жанчыны ў гэты перыяд, у перыяд акупацыі. Калі насамрэч у большасці музеяў, калі вы трапіце, то, канешне, роль жанчыны гэта хутчэй за ўсё ахвяра, і ў найлепшым выпадку там некалькі жанчын будуць прадстаўлены як медыцынскія супрацоўнікі, але ніякіх іншых амаль гісторый невядома, хаця ёсць мемарыяльныя табліцы на некаторых будынках горада Берасця, якія сведчаць аб тым, што жанчыны таксама былі партызанамі, яны ахвяравалі жыццём, супрацоўнічалі з партызанамі, перажылі пыткі. І вось пра гэтыя гісторыі, магчыма, которые нехта бачыў, але не вельмі ведае паўнацэнна гэтую гісторыю. Вось менавіта пра гэтыя гісторыі расказвае гэты новы аўдыаспектакль. Першая частка датычыцца гісторыі дзяўчынкі, якая апісвае сваё жыццё з 39 па 40 год. Гэтай дзяўчынкі, зараз забыла, 13 ці 14 год, і яна апісвае той час, калі адбываецца сумесны парад нямецкіх і савецкіх войскаў у верасні 39 года, калі берасці далучаюць да БССР, як выходзяць нямецкія войскі, прыходзіць савецкая армія, як там у кожным класе вешаюцца партрэты Леніна і Сталіна. То есть вельмі цікавы такі вопыт дзяўчыны, і запрашаю вас паслухаць. Наверное, больше нічога дадаваць не буду, але вельмі кранальная гісторыя. Яшчэ такая асаблівасць, што аўтары паставілі задачу, каб гэтыя галасы ў данным выпадку начыталі сучасныя жыхаркі
паркі Берасця. То бок першы спектакль там працуюць артысткі, а тут гэта насамрэч збольшага проста знаёмыя людзі, якія зараз, але магчыма з'ехалі, так ці інакш маюць сувязь з Берасцем. І гэта была такая магчымасць далучыцца да гэтага праекта і зрабіць яго больш інклюзіўным. Вось. Ён базуецца зараз на платформе Easy Travel, таму калі вы спампуеце ці зойдзеце на сайт Easy Travel і просто пагугліце Брест History, то вам выдадуцца гэтыя 3 маршруты, запланавана 5. Вось на гэты час ўжо было створана 3 маршруты. Першы вось датычыцца гэтай дзяўчынкі, другі датычыцца жанчын у Брэсцкай крэпасці, трэці гэта жанчыны ў час акупацыі, як яны дапамагаюць адно адной, як яны, напрыклад, пакідаюць дзяцей у вёсках і самі становяцца партызанкамі ці супрацоўнічаюць з партызанамі. І рознага кшталту гісторыі. Яшчэ таксама будзе дадана гісторыя дэпартацый. У 41 год дэпартацыі звязаных з тым, што гэта тэрыторыя была далучана да БССР. Гэта таксама вельмі непрапрацаваная частка гісторыі, на мой погляд, і вельмі цікавыя гісторыі жанчын, якія былі дэпартаваны ў гэты перыяд з нашага горада. Яшчэ, каб казаць пра вось гэтую нябачную гісторыю, просто хацела таксама прывесці прыклад не толькі беларускіх праектаў. Зразумела, што таксама асабліва, магчыма, габрэйская гісторыя стала дастаткова актуальнай таксама для працы розных мастакоў. І такім чынам я хацела згадаць Каўнаскае біенале, якое адбывалася ў 2019 годзе, не ведаю, магчыма, хтосьці быў. Там асаблівасць была ў тым, што гэта біенале праходзіла на розных пляцоўках горада, на чыгуначным вакзале, аўтавакзале, на старых могілках, на аўтобусных прыпынках, нават на трасе Вільнюс-Каўнас былі такія вялікія бігборды, якія былі створаны мастаком. І такім чынам куратары, арганізатары гэтай біенале, яна была звязана так ці інакш з падарожжам, з тым after leaving before arrival, то бок пасля адпраўлення да прыбыцця. То есть нейкі вось гэты стан паміж, і ён таксама датычыўся тэмы савецкай спадчыны ў Каўнасе і пераасэнсавання гэтай спадчыны, і шмат праектаў з гэтым было звязана. І асаблівасць была ў тым, што вы, гуляючы проста па горадзе, знаёміліся з гэтымі арт-аб'ектамі. То бок не абавязкова было набываць квіткі, на большасць часткі фестывалю можна было трапіць адкрыта. І гэты фестываль пачынаўся адразу, калі вы траплялі на чыгуначны вакзал Каўнаса. Там і у самой зале, у холе былі некаторыя аб'екты. І вось адзін з аб'ектаў, які зараз вы бачыце, вось гэты кувшыны, гэта праект Міколы Рыднага з Украіны. Не вельмі бачна, але бачна, што гэтыя кубкі вышэй за рост звычайнага чалавека. Калі вы углядаецеся ўнутр гэтых кубках, у кожнай была замалёўка, якая датычылася таксама гісторыі, звязанай з знішчэннем габрэйскай абшчыны Каўнаса. То бок гэта была гісторыя пра стварэнне гета, пра дэпартацыі, пра жыццё ў акупацыі. То есть гэта былі такія замалёўкі, якія так ці інакш адлюстроўвалі жыццё габрэйскай супольнасці ў перыяд 41-42 года. І такім бокам мастак таксама звярнуўся да гэтай гісторыі, якая
часам вы не, конечно, калі вы трапляеце на вакзал, вы не адразу как бы знаходзіце нейкія моманты, якія вам бы нагадалі пра гэтую гісторыю, і гісторыя даволі такі трагічная, таму вось адзін з мастакоў таксама закрануў гэтую тэму. Наступны праект, пра які я б хацела згадаць, гэта таксама, на жаль, вось гэтая частка так званай нябачнай гісторыі, магчыма, вельмі часта гэта акурат трагічная гісторыя, і гэта праект Максіма Сарычева, мемарыялізацыя гісторыі лагера Тростянец «Я амаль чую птушак». Гэта праект, які ён рабіла цягам 2017-2019 года, і датычыўся ён таго, што Максім хацеў папрацаваць над тэмай лагера смерці Малы Тростянец, які знаходзіцца недалёка, ну, можна сказаць, на краіне Менска, і па розным падлікам ад 60 до 200 тысяч чалавек там было знішчана. Гэта былі і габрэі, і партызаны, і простыя жыхары, але вельмі вялікая колькасць была менавіта габрэяў з Аўстрыі, з Нямецчыны, з Чэхіі. Гэты праект складаецца з серыі фотаздымкаў, а таксама відэазапісаў. Ну і вось, напрыклад, вось гэтыя фотаздымкі, якія на першы погляд падаюцца нечым прыгожым, гэта таксама, калі Максім працаваў з археолагамі, якія працавалі на месцы, звязана з рэшткамі людзей, якія былі знойдзены на гэтым месцы, але часам нам падаецца, што гэта нешта прыгожае. І тут ёсць цытата з куратарскай часткі, якая суправаджала гэтую выставу, і яна не перакладзена на беларускую мову, але дазвольце, я яе зачытаю на расійскай. Художник вглядывается в ландшафт, в деревья, дома, растения, предметы, в архивной фотографии. Повсюду пустота зияет, как рана в сердце, и лишь память может заполнить ее. Место памяти автоматически становится местом силы, местом, где ты признаешь и принимаешь свершившееся, где зло перестает быть абстрактным и обыденным, где не находится оправдание безумию и бездушию. Этот проект заполняет пустоту образами и звуками. И то, что исчезло, растворилось, сгинуло, и то, что скрыли, стерли, сожгли, и то, что забылось, и то, что заставили забыть, все проступает и проявляется, все становится почти видимым, слышанным, осязаемым. Возвращая память о месте, художник возвращает нам память о каждом, кто был убит там. Сегодня в Беларуси, переживающий кризис гуманности, этот проект не просто возвращает нам память о жертвах Холокоста. Он звучит как пронзительное напоминание о том, что скрытое, непризнаваемое и неосознаваемое преступление против человека и человечности не перестает им быть, и о том, что нужно не бояться помнить. Ну, бадай складаней сказаць, чым тут было апісана, але трэба відаць адзначыць, што Максім рабіў фотаздымкі не толькі на месцы самім, дзе знаходзіўся лагер Малы Тростянец, але таксама ён быў у Вене, у тых местах, якія так ці інакш звязаны з ахвярамі, таму што калісьці пра гэтае месца даведаліся дзякуючы таму, што ініцыятыва недзе напрыканцы 90-х, ініцыятыва сваякоў, тых людзей, якія былі забіты ў гэтым лагеры, яна пачала рабіць такія жоўтыя таблічкі на дрэвах і пісаць імёны і гады жыцця тых сваякоў, пра якіх яны ведалі. І вось гэты, можна сказаць, арганізаваны актывістамі мемарыял, ён таксама з'яўляецца вельмі важнай часткай той афіцыйнай гісторыі памяці, якая там існуе ў якасці галоўнага мемарыяла, які быў створаны па праекту Леаніда Левіна. Максім ездзіў у Вену, і ў гэтым праекце таксама можна бачыць нейкія партрэты, фота дамоў ці так званых
камянёў, нават у Вільні я сёння бачыла, дзе пазначаецца на металічнай такой пласціне імя ахвяры і даты жыцця. Ну, больш за ўсё яны распаўсюджаны ў Германіі, але таксама яны ёсць у іншых гарадах, і ў Вене, і вось у Вільнюсе. Па-русски называецца камні преткновения, Штольпенцайнер па-нямецкі. Карацей, вось гэтыя камяні памяці, якія таксама можна знайсці ў Вене, ў іншых гарадах, дзе будзе напісана Малы Трасцянец ці часам Мінск. Вось таксама удзельнічалі ў праекце. І гэты праект быў паказаны ў Берасці, але праіснаваў толькі адзін дзень, таму што на наступны дзень галерэя, у якой ён быў адчынены, была зачынена, туды прайшла праверка. І, на жаль, гэтая выстава вось у Беларусі існавала, наколькі я ведаю, толькі вось тады адзін раз, а да гэтага яна была выстаўлена ў Рызе і пакуль, наколькі ведаю, нідзе больш не выстаўлялася. Яшчэ адзін праект, пра які хацелася ўзгадаць, калі мы кажам пра вось гэтае небачную спадчыну. Тут акурат ёсць удзельнікі гэтага праекта. Гэта быў сумесны такі праект з платформай «Шкло», якая зараз не існуе. Але вельмі цікавы быў таксама досвед, у вельмі складаны час мы рэалізоўвалі гэты праект. Ён адбываўся восенню 2020 года. І з аднаго боку падавалася, што ўсім нам там не да культурных праектаў, але з другого боку гэта быў вельмі насычаны час, калі, магчыма, шмат хто хацеў пераключыцца, і вось, магчыма, адной з такіх тэмаў стала непасрэдна спадчына, але такая, можна сказаць, задача, якую на той час мы, як фонд развіцця Брэсцкай крэпасці, ініцыявалі гэты праект, і задача, якую мы на той момант ставілі мастакам, была папрацаваць і падумаць пра савецкую спадчыну ці спадчыну, звязаную з савецкім перыядам, і неяк отрэфлексировать и проанализировать, что с таго савецкага часу ў сённяшнім горадзе ці ў сённяшнім паўсядзённасці варта той увагі, ці, магчыма, з'яўляецца вось гэтым небачнай спадчынай. І адзін з праектаў таксама вось так супала, адзін за аднім ідуць праекты Максіма. Таксама рэалізоўваў Максім Сарычаў. Ён ездзіў па розных прыгарадах Берасця і здымаў аўтобусныя прыпынкі, на якіх дагэтуль ёсць савецкая мазаіка. І такім чынам ён працягваў праект, які ён пачаў раней яшчэ ва ўкраіне. І гэтыя праекты насамрэч існуюць некалькі зборнікаў, я ведаю, в Украіне, у Грузіі, які датычацца гэтай мазаікавай гісторыі, але вось, на жаль, у Беларусі, наколькі я ведаю, толькі існуе праект пра манументальнае мастацтва, дзе Каця Рускевіч захоўвае ўсю гэтую інфармацыю, але ніякіх такіх зборнікаў ці публікацый пра гэта мастацтва няма. І, на жаль, многія з гэтых прыпынкаў знішчаюцца, ці адбываецца нейкі рамонт, пасля якога гэтыя мазаікі ўжо недаступныя. І вось Максім, як мастак, прапануе звярнуць увагу на гэтыя прыпынкі. Яшчэ адзін праект, які стварыла Даша Трафімова з Казахстана. Ён датычыцца гісторыі жыцця ў пяціпавярховіках. Называўся «Междумір'я». І гэта насамрэч такая мазаіка, якая ствараецца з
трох розных краін. Гэта Казахстан, Латвія і Беларусь. Галоўная гісторыя ў тым, што вы калі бачыце гэтую мазаіку, то вельмі складана зразумець, у якім горадзе гэта адбываецца. І гісторыі, якія суправаджаюць гэтае відео, таксама дазваляюць зразумець, што гэта розныя гісторыі з розных краін, але немагчыма зразумець, з якой. І такім чынам Дар'я стварае нейкі асобны сусвет жыхароў гэтых пяціпавярховікаў, якія нягледзячы на тое, што яны ў розных краінах існуюць, быццам бы жывуць у адным сусвеце. Мастацтва, якое аспрэчвае, кантэксталізуе афіцыйна прызнаную спадчыну, гэта таксама праекты, якія так ці інакш, можна сказаць, задаюць пытанні, ці пытаюцца неяк уступіць у дыалог з тым, што, магчыма, афіцыйная ўлада ці нейкія інстытуцыі лічаць за прызнаную спадчыну. І тут таксама хацела бы расказаць пра некалькі праектаў. Пачну з праекта з Берасця. Гэты праект датычыцца мерапрыемстваў, якія адбываюцца ў Берасці 21 і 22 чэрвеня, звязаныя з падзеямі 41 года. Ужо бадай недзе 8 ці больш, мне падаецца, нават больш гадоў у Берасці адбываецца рэканструкцыя падзей з 41 года. То есть гэта людзі у касцюмах гітлераўскай Германіі і савецкай арміі з'язджаюцца ў горад, і непасрэдна ў 4 гадзіны раніцы вы прыходзіце ў Брэсцкую крэпасць і наблюдаеце за тым, як адбываюцца гэтыя падзеі. Но што цікава, акрамя таго, што адбываецца вось гэтая рэканструкцыя, і насамрэч там таксама цікавая гісторыя, што яна першапачаткова пачалася як група энтузіастаў. То есть гэта не было афіцыйная нейкая падзея, то есть гэта група рэканструктараў, некамерцыйная, здаецца, нейкая установа распачала гэтую падзею, але потым гарадская ўлада заўважыла, што гэта такі вось прыцягальны атракцыён, што з'язджаюцца людзі з Расіі і з іншых гарадоў Беларусі паглядзець на гэта. І вось пачалася, адбыўся такі маркетынг, то есть стала зразумела, што гэта прывабнае мерапрыемства, і ўжо апошнія гады яно адбываецца пад эгідай мясцовай улады. Але хацелася бы непасрэдна сказаць пра падзеі, якія адбываюцца накануне. 21 чэрвеня адбываецца так званы мірны дзень, апошні мірны дзень. Гучыць, насамрэч, асабліва з улікам таго, што вельмі недалёка ад нас адбываецца вайна, не ведаю, неяк не так, як хацелось бы, бадай, але вось гэта апошні мірны дзень, гэта таксама нейкі карнавал у горадзе. Выглядае гэта прыкладна вось так. То есть людзі у сукенках, у адзенні, якое больш-менш адпавядае даваеннаму перыяду ці ваеннаму перыяду, гуляюць па горадзе і вось ствараюць такую карціну мірнай жизни. Гучыць даваенная музыка, гуляюць розныя прадстаўнікі розных уладаў па горадзе. То бок, мне падаецца, што калі вось так не ведаць, што адбываецца ў горадзе, і часам выйсці і ў гэтым усім аказацца, то можна нават не спужацца. І вось фотограф Аксана Юшко, яна таксама была ў гэтыя даты ў Берасці. Яна украінка, але апошнім часам жыла ў Расіі, а зараз з'ехала ў Грузію. Яна зафіксавала гэтыя падзеі, і першапачаткова гэта была ідэя таго, што яна падыходзіла да людзей, здымала гэтых людзей і запытвала, што для іх значыць гэты апошні мірны дзень. Розныя адказы былі, некаторыя казалі, што ўвогуле не ведаюць, што адбываецца, некаторыя там проста
былі улюблёныя і просто там казалі, што вось гэта яшчэ адна магчымасць там пабыць разам. Ну, то есть вельмі цікавыя адказы, але ўсё гэта ператварылася ў такі арт-праект, які Аксана выставляла у галерэі ў Маскве на вінзаводзе. Яна набыла у розных берасцейскіх камісіёнках такія шкатулкі. Ну і вось гэтыя шкатулкі, большасць з іх непасрэдна выраблялася ў Берасці, упрыгожвалася саломкай, і у выніку яна размясціла вось гэтыя фотаздымкі ўнутры гэтых шкатулак, і такім чынам гэта была такая магчымасць, што вы как бы, ну, разглядаеце гэтыя гісторыі, адчыняеце гэтыя шкатулкі, і вось там вось быццам бы закансервіравана вось гэтая гісторыя. Ну, насамрэч, яно так у горадзе і выглядае. Ну, ёсць таксама куратарскі тэкст на сайце Аксаны, дзе яна растлумачвае больш падрабязна пра гэты праект, і дзе можна, ну, больш падробна даведацца, чаму і як яна зрабіла гэтыя фотаздымкі. Але, канешне, гэта такая тоже магчымасць, ну, узглянуць на гэтыя падзеі і трошкі падумаць, ці насамрэч яны нам патрэбны, ці адпавядае вось гэтая назва апошняга мірнага дня таму, што нам хацелось бы помніць. Яшчэ хацела бы згадаць, гэта насамрэч не тое, што праект, але мы ладзілі такую дыскусію, якая была звязана з абмеркаваннем таго, як сучаснае мастацтва у Беларусі і ў Украіне працуе з савецкай спадчынай. Часткова гэта было вось пасля тых арт-праектаў, якія мастакі рабілі ў нас у арт-рэзідэнцыі, але таксама удзельнічаў мастак і куратар з Украіны Нікіта Кадан, і ён расказваў пра такі цікавы праект, які адбываўся ў Украіне. Гэта кмітаўскі эксперымент, так названы. Гэта музей, такі невялікі музей, які знаходзіцца недалёка ад Кіева, які цалкам прысвечаны савецкаму мастацтву, і пад вось гэтай хваляй дэкамунізацыі, якая адбывалася у Украіне, ну, ішло шмат абмеркаванняў, што трэба рабіць з гэтым савецкім мастацтвам. То бок, ну, як вы ведаеце, там часта нейкія манументы, там помнікі савецкія проста зносіліся, а вось гэты мастацкі музей непасрэдна вся калекцыя датычыцца савецкага мастацтва. І вось эксперымент заключаўся ў тым, што былі запрошаны два куратара сучаснага мастацтва, Нікіта Кадан і Алеся Маляр, якія зрабілі 3 выставы і папыталіся перасэнсаваць і неяк кантэкстуалізаваць тое мастацтва, якое існуе у гэтым музеі. Ну і тут таксама бы прапанавала тое, што казаў Нікіта на адным з сваіх інтэрв'ю. Выставка – это одна з выстаў, якая адбывалася у серыі гэтых серыі выстаў, якія адбываліся ў гэтым музеі. Выставка «Просвещение и патринализм». Первый эпизод из серии «Жесты отношений». Речь в программе идет о самоопределении через отношение к советскому. Например, о том, чтобы поговорить о новых ксенофобиях на фоне идеалистических картин старого интернационализма или о новых войнах на фоне старых пропагандистских мифов, связанных со Второй мировой. Первая выставка отсылала не к отдельным произведениям, а ко всему музею в целом. Кмытовский музей был просветительским учреждением
учреждением, ориентированным на сельских жителей, на тех, кто раньше почти не имел встреч с искусством. И с помощью искусства государство представляло неким цивилизатором, который несет ответственность за просвещение жителей, инфантилизируя их при этом. Вось гэта серыя выстаў, гэта былі запрошаны сучасныя мастакі не толькі з Украіны, але з іншых краін, якія ці стваралі новыя працы, арыентуючыся на тыя працы, якія існуюць в гэтым музеі, ці выстаўлялі свае працы, якія, напрыклад, датычыліся темы вайны ці тэмы, якая была заяўлена куратарамі, але, на жаль, вось толькі 3 выставы атрымалася, потым, можна сказаць, кансерватызм перамог, і вось гэта кансерватыўная частка гэтага музея, яна, то есть гэта быў насамрэч эксперымент, і была ідэя ў тым, што, магчыма, можна неяк перастварыць экспазіцыю гэтага музея з удзелам сучасных мастакоў, але, на жаль, ўсё ж такі перамагла кансерватыўная частка гэтага музея, і больш яны ім не дазволілі. Але што зараз з гэтым музеем, складана сказаць, не праверяла, ці былі нейкія змены у сувязі з вайной, ці можа штосьці адбылося. На жаль, вось зараз падумала, што трэба вызначыць, што там адбываецца зараз. Але гэта было вельмі цікава, вельмі шмат таксама інтэрв'ю, і таму, калі вам цікава гэта тэма, як ва Ўкраіне па-рознаму працуюць з темай десоветизации, то можна пагугліць вось гэты кмітаўскі эксперимент. Будучи. Калі не скончыцца мінулае, не будзе бясстрашнага маршу пакаленняў, не будзе гэтага руху. Была створана праца Алексеем Толстовым. Гэта такое перфарматыўнае эсэ, дзе Алексей ходзіць па розных аб'ектах датычна савецкай мазаікі ці нейкія савецкія помнікі, і звяртаецца да іх з такім пытаннем, што пакуль мы не папрацуем з нашым прошлым, мы не зможам аторвацца і не зможам зрабіць нейкі значны крок наперад у будучыню, таму што вось гэта савецкае прошлое нейкім чынам, вось яно нас з усіх сілаў трымае, калі можна так сказаць. Можа быць, насамрэч, пазней таксама у Zoom мы зможам кінуць, паглядзець гэтую спасылку. І у дадатак таго, што не толькі ва Ўкраіне працуюць з тэмай музеяў і музейных калекцый, хацела бы ўзгадаць выставу Руслана Вашкевіча, якая называлася «Конь у паліто». Гэта выстава першапачаткова павінна была адбывацца ў музеі вызваленых каштоўнасцяў, які знаходзіцца ў Берасці, які ўключае ў сябе калекцыю збольшага таго, што было канфіскавана на мяжы мытняй, і гэта насамрэч рознага рода прадметы, ад ікон да мэблі, нейкіх карцін. І вось мастак, калі звяртаўся да гэтай тэмы, падаецца, хацеў задаць важнае пытанне пра тое, што мы вызначаем як музейны прадмет. То бок, вось все, што там канфіскавала беларуская мытня, памясцілі ў музей і вырашылі, вось гэта мы ўсё будзем ахраняць і лічыць часткай музейнай экспазіцыі. І большасць аб'ектаў, якія былі створаны мастаком, гэта быў нейкі дыялог з тымі прадметамі, якія існуюць у гэтым музеі. І то бок, магло гэта выглядаць так, што, напрыклад, не ведаю, там ёсць нейкія кнігі, ці люстэркі, ці карціны, і побач бы вісела тая праца, якая была створана як алюзія, як нейкая такая крытычная насмешка на гэтыя прадметы. Але, на жаль, у нейкі момант гэта, як бывае часта на Беларусі, кіраўнікі музея вырашылі, што выстава не адбудзецца, і калі ён ужо прывёз гэтыя аб'екты ў Берасці, яму сказалі, што не, заўтра нічога не будзе. І ўсё ж такі, так як ён шмат аб'ектаў зрабіў, была ідэя ў тым, каб
іх паказаць. І цікава было тое, што памяшканне, якое ён знайшоў, гэта быў такі павільён у тарговым цэнтры. І то бок гэта такой шопінг-цэнтр, у якім збольшага выстаўляецца, не ведаю, розныя тавары. І вось у адным з гэтых месцаў атрымалася гэтая выстава, і насамрэч яна, падаецца, можа быць, і нават цікавей было, што яна была ў гэтым міры кансюмерызма, калі можна так сказаць. Вось. Таксама, магчыма, вы ведаеце, у Гомелі ў палацы Руслан Вашкевіч таксама рабіў інтэрвенцыю ў музейную прастору. То бок не толькі за межамі, але ў Беларусі рэфлексуюць на тэму музейных калекцый. І вось гэта выстава Руслана, гэта як адзін з прыкладаў таго, як можна з гэтым працаваць. Што датычыцца апошняй такой катэгорыі, арт, які стварае спадчыну, насамрэч, вось тоже складана сказаць, што ствараюць гэтыя праекты сапраўды спадчыну, ці проста звяртаюцца да той нябачнай спадчыны. Неяк складана вызначыць вузка гэтыя праекты, пра якія буду казаць, но збольшага, мне падаецца, аўтары, якія стваралі гэтыя праекты, яны ўсё ж такі звярнулі нашу ўвагу на тое, што увогуле мы не лічылі, напрыклад, спадчынай. І такі ўжо вельмі вядомы праект, які быў створаны ў 2017 годзе, гэта праект ініцыятывы «Веха», праект, які быў прысвечаны захаванню архіўных фатаграфій Беларусі і фармаванню сямейных фотоархіваў. І ён пачаўся як такі краудсорсінг. Таксама, думаю, многія пра гэты праект чулі. Гэты праект заклікаў людзей дасылаць фотаздымкі, якія датычыліся пачатку 20-го стагоддзя і на якіх адлюстроўваліся людзі на фоне дываноў. І такім чынам вось гэта персанальная гісторыя, якая захоўвалася ў персанальных калекцыях, сямейных калекцыях, яна з персанальнай стала такой агульнай беларускай, можна сказаць, у нечым нацыянальнай гісторыі, таму што стварылася цэлая візуальная гісторыя аб тым, што вось на пачатку 20-го стагоддзя людзі імкнуліся паказаць, прадэманстраваць сябе на фоне гэтых дываноў, як вось гэта з найлепшага боку. То есть атрымалася, што гэта былі вельмі распаўсюджаныя фота, што былі такія вандруючыя фатографы, якія вандравалі па сельскай мясцовасці, і насамрэч рэдкая прывілегія ці рэдкая магчымасць, калі сям'я ці сябры маглі атрымаць гэты фотаздымак, і магчыма для некаторых гэта быў амаль адзіны з невялікай колькасці фотаздымках, якія рабіліся на той час. І вось такім чынам ствараецца гэта візуальная гісторыя, якая потым была аб'яднана ў кнігу, якая дэманстравалася найлепшы бок. І таксама стваральнікі гэтага праекта звярталі нашу увагу на важнасць сямейных архіваў, таму што быў некаторы час звязаны з вайной, з рэпрэсіямі, калі ўсё ж такі не было такой цікавасці да сямейнай гісторыі, і ў многім гэтую сямейную гісторыю неяк, можна сказаць, заціралі, хавалі і не хацелі ўспамінаць. І вось гэтая хваля, якая адбылася таксама дзякуючы гэтаму праекту, была звязана з тым, каб пачаць звяртаць увагу на вось гэтыя фотаздымкі нашых продкаў, пра якія, магчыма, мы ўжо амаль нічога не ведаем. І далей гэты праект некалькі разоў таксама выстаўляўся. Мы таксама, калі рабілі даследаванне, выставлялі его ў Гётэборгу у галерэі. І далей ужо было зразумела, што гэтая сістэма працуе, удзельнічалі і проста людзі, і розныя архівы, і такім образам стварыўся вялікі фотоархів. І далей уже каманда зрабіла яшчэ некалькі праектаў. Ускосна тут нагадаю, што гэта праект
апошні фотаздымак і дзявочы вечар, які прысвечаны таксама двум важным такім падзеям у жыцці чалавека. Дзявочы вечар датычыўся фотаздымкаў вяселля, і апошні фотаздымак, зразумела, датычыўся пахарон, і аказалася, што насамрэч ну, вось на той час было папулярна здымаць таксама і похараны. Наколькі ведаю, зараз ёсць такая, ну, все ж таки людзі не робяць там з пахаванняў фотаздымкі, але вось гэты альбом акурат расказвае пра гэтую гісторыю, частку нашай гісторыі. Гэта кніга была выпушчана ў 2021 годзе, і потым яшчэ была выпушчана кніга «Людзі лесу». Ну і можна сачыць за гэтым праектам у Інстаграм. Зараз большасць візуальных матэрыялаў, якія яны маюць, знаходзяцца у іх у прыватнай калекцыі, але у будучым яны б хацелі зрабіць, ну, даць магчымасць і другім карыстальнікам карыстацца гэтай калекцыяй. Яшчэ у гэтай жа плыні, мне падаецца, нашумевшы праект «Шэпт» Сергея Лескаця. Таксама, думаю, многія чулі, чыталі, былі на выставе. Не ведаю, хто быў на выставе, хто чытаў кнігу. Так, тут шмат людзей. Вось. І, ну, гэта таксама гэта гісторыя пра тое, што аўтар цягам 9 год ездзіў па вёсках і збіраў гэтыя гісторыі, уходзіў у кантакт з жанчынамі, якія, ну, так па-простаму называюцца шэптухі, ці людзі, якія, боже, як называюцца людзі, якія лечаць людзей, знахаркі. Так. Вось. І ў выніку, ну, наколькі ведаю, адбылося уже другі наклад быў выдадзены гэтай кнігі, і яна, ну, неяк нашумела, падаецца, у 2021-2022 годзе і выклікала вялікую зацікаўленасць, і па выніках яшчэ была праведзена выстава, якая адбылася ў Мінску НССІ, і там было некалькі сустрэч з аўтарам, і ўсе гэтыя сустрэчы, насамрэч, ну, было вельмі шмат людзей, і было бачна, што гэта тэма кранае, што людзі хацяць больш даведацца, што гэта нешта блізкае, што людзі таксама пачынаюць успамінаць свае гісторыі, там свайго дзяцінства, таксама сутыкнення з гэтымі знахаркамі. То есть, ну, такая адбылася тоже хваля, как бы, эмацыянальнай звязкі людзей з гэтай гісторыі. І таксама мне падаецца тут цікава тое, што, ну, вось збольшага ніхто не звяртаў такой увагі да гэтага, да гэтай такой асаблівасці, і вось паўстала гэта кніга, якая таксама закранула, ну, шмат людзей і была вельмі цікава. Гэта яшчэ адзін праект пра вось гэтую канструяванне таго, што сыходзіць, канструяванне нашай спадчыны. Праект Андрэя Лінкевіча «Беларускі традыцыйны інтэр'ер». Калі ён вандруе па вёсках Беларусі, праект пачаўся ў 2018 годзе, і вось імкнецца захаваць у выглядзе фотаздымкаў інтэр'еры бабуль, якія пражываюць у сельскай мясцовасці, якія захавалі вось гэтыя традыцыйныя посцілкі, традыцыйныя ручнікі. Ну і вось у сваім праекце ён кажа, што адбылася вельмі параўнанне з 50-ми, 60-ми гадамі, адбылася вельмі значная урбанізацыя. Зараз толькі прыкладна каля 20-25% жывуць у сельскай мясцовасці, і большасць людзей з'язджае ў гарадах, ну, жыве ў гарадах, і таму вось гэты інтэр'ер з'яўляецца такім, ну, важным складнікам візуальнай гісторыі. І вось Андрэй імкнецца захаваць яго і стварыць насамрэч, потому что, ну, калі нават мы трапім у некую вёску і пройдземся па гэтых хатах, канешне, зразумела, што не кожная хата
так выглядае, таму гэта такая мазаіка, якая насамрэч разбросана па нашай краіне з аднаго боку, а з другого боку, калі вось можна стварыць нейкую адзіную візуальную гісторыю, калі сабраць гэтых людзей і іх інтэр'еры ў адзін праект. Праект таксама існуе ў Instagram, таму можна да яго далучыцца. Таксама, калі вы ведаеце падобныя інтэр'еры, я думаю, наколькі я ведаю, Андрей заўсёды піша і пытаецца нейкіх, шукае нейкіх мясцовых людзей ці нейкія сувязі з гэтымі людзьмі. Таму, калі у вас ёсць кантакты, таксама будзе бадай цікава ему прыехаць да вашых знаёмых. Я буду старацца уже закругляцца і вельмі коротка узгадаю яшчэ некалькі праектаў, якія таксама звяртаюцца да гэтай тэмы таго, што мы мусім лічыць спадчынай, што мы павінны захаваць. І вось гэты праект Лінды Тесдотер, якая з Гётеборга, якая увогуле цікавіцца тэмай апакаліпсісу, канца света, пра тое, што вось мы вельмі дрэнна адносімся да нашага навакольнага свету і усякага роду катастрофы нас чакаюць і пытаецца рэфлексаваць на тое, як увогуле чалавек і яго зносіны з прыродай. І яна стварыла такі праект, які называўся «Страхоўка ад канца свету», выбарка гісторыі мастацтва, дзе яна прапанавала мастакам і проста людзям, якія цікавяцца мастацтвам, прапанаваць тыя кнігі па мастацтву ці тыя альбомы мастацтва, якія б хацелася адправіць у будучыню, таму што гісторыя была ў тым, што вось адбудзецца вялікі патоп, ўсё знікне і ёсць магчымасць захаваць у вакуумных пакетах вось гэтую гісторыю мастацтва. І таксама разважанне было пра тое, што большасць бібліятэк ці нейкіх галерэй захоўваюць дастаткова выбраныя альбомы, то бок, напрыклад, галерэі, якія працавалі менавіта з тымі мастакамі, з якімі яны працавалі, ці нейкія мастацкія вялікія інстытуцыі, ці музеі захоўваюць альбомы выбітных нейкіх мастакоў, з якімі яны таксама працавалі. То есть нейкая ёсць іерархія і нейкая такая навязаная зверху выбарка таго, што мы пакідаем нашим нашчадкам. І вось Лінда прапанавала зрабіць гэты працэс больш інклюзіўным і прапанаваць тое, што мы лічым вартым для захавання і захаваць гэта для будучых пакаленняў. Таксама вось я тут узгадваю працу Машы Светагор, якая рабіла праект «Курасоўшчына. Моя любовь». Гэты праект датычыцца мікрараёна ў Менску, і Маша рабіла шэраг такіх калажных прац. І гэта вельмі таксама цікавая гісторыя пра тое, як можна папрацаваць вось гэтымі з першага погляду сумнымі мікрараёнамі, у якіх большых з нас вырасла, а з другога боку вось магчымасць перасэнсаваць нашы ўзаемаадносіны з гэтым мікрараёнам, з нашай гісторыі. Таксама была выстава ў Мінску, і вельмі цікава гэта, у прынцыпе, гэты праект адлюстраваны на яе веб-сайце, таму запрашаю проста паглядзець і атрымаць асалоды ад гэтых калажэй на сайце Марыі Светагор. І вось апошні праект, вось гэта праект пра гісторыю доктара, пра лагер ваеннапалонных у Менску, Шталах 352, які знаходзіцца ў мікрараёне Масюкоўшчына. Гэты праект таксама быў створаны медыйным мастаком Марыі Івановай у супрацы з шэрагам таксама і розных творчых людзей. І гэта такая візуальная гісторыя, дзе вы, гуляючы па старонках гэтага праекта, даведваецеся персанальную гісторыю лекара, які працаваў у гэтым лагеры, захаваліся яго ўспаміны, захаваліся фотаздымкі, і
старонка за старонкай вы даведваецеся не толькі пра жыццё гэтага лекара, але пра тую сітуацыю, якая адбылася ў гэтым лагеры. У гэтым праекце таксама выкарыстана вельмі шмат дакументаў, артефактаў, якія былі знойдзены даследчыкамі на месцы гэтага лагера. І што важна, што вось многія аб'екты гэтага лагера сёння пад пагрозай знішчэння. На аб'ектах няма, гэтыя аб'екты, якія былі там у 40-е гады шпіталем ці баракамі, ці нейкімі адміністратыйнымі будынкамі, зараз пад пагрозай зносу, таму што там будуецца новы мікрараён і ніякага статуса у гэтых праектаў няма, таму ініцыятыва «Зберажом Масюкоўшчыну» працуе над гэтым, над захаваннем памяці, і зараз яны яшчэ стварылі веб-сайт. Вось тая гісторыя, якая была, гэта такая персанальная гісторыя, а на сайце гэта ўжо віртуальны музей, дзе можна знайсці таксама гісторыі розных людзей, можна знайсці фатаграфіі і 3D-мадэлі артефактаў, якія былі знойдзены на гэтай тэрыторыі, і, ў прынцыпе, пазнаёміцца з гісторыяй гэтага месца год за годам, што там адбывалася, і ўсё гэта в такім інтэрактыўным фармаце, дзе фота змяняецца, відэо, голас, увогуле такое пагружэнне ў гісторыю гэтага месца. І такім чынам хацела бы падсумаваць, што мастакі насамрэч ствараюць альтэрнатыўныя спосабы інтэрпрэтацыі калектыўнай памяці і сацыяльнае ўяўлення, і дзякуючы гэтаму яны робяць спадчыну больш множнай і інклюзіўнай, робячы небачнае бачным, аспрэчваючы тое, што ўспрымаецца як належнае, і крэатыўна ствараючы альтэрнатыўныя ўяўленні будучыні, мастацкія практыкі могуць паўплываць на наша ўспрыманне рэчаіснасці і адыграць сваю ролю ў фарміраванні таго, як наша грамадства змяняецца. То бок гэта такі падгуляючы вынік таго даследавання, што мы рабілі з калегамі, але таксама тых кейсаў, пра которые я сёння расказвала. І хацела бы на такой трошкі весёлай ноце, якая датычыцца беларусаў, закончыць, што, як сказаў мастак Йозеф Бойс, што нават чыстка бульбы можа быць мастацкім актам, калі гэта робіцца свядома. То бок сёння сучаснае мастацтва, не ўсе мы да канца можам разумець, што гэта з'яўляецца сучасным мастацтвам, але вось гэты акт асэнсавання і акт таго, як мы прэзенціруем і размаўляем пра тое, што мы робім як мастакі, менавіта гэта сёння з'яўляецца сучасным мастацтвам. Вялікі дзякуй і буду таксама удзячна за вашы каментарыі. Дзякуй.